Быць прыёмнымі бацькамі ў наш час вырашаюцца нямногія, але сустракаюцца і цэлыя сямейныя падрады, гатовыя на сваім прыкладзе паказаць, што ў сям'і лепш, дзе дораць ласку, любоў і ўвагу тым дзецям, якія па волі лёса засталіся адны. Менавіта такой можна назваць сям'ю Надзеі Пальковай, маці Святланы Канаваленка, пра якую мы ўжо распавядалі ў адной з нашых перадач. Узяць на выхаванне двух дзяўчынак і хлопчыка сацыяльнага прытулку Надзея Пятровна вырашыла 8 гадоў таму, бо дзеці тады яшчэ маленькія, запалі ў самую душу. Скажите, а как вас приняли, вот то, что вы стали приемной семьей, ваши родные, близкие? Мои близкие все приняли как надо. Но соседи вокруг, вот или ты, наверное, к старости, что-то с тобой, сдвиг какой-то. Зачем? Тебе такая суета, зачем? А просто люди, может, не понимают. Вы не поверите, жизнь совсем другая. І тут варта сказаць, што адразу ідыліі ў прыёмнай сям'і не бывае. Дасягненне добрых даверных адносін – гэта вялікі шлях, на якім бываюць і непаразуменні, і радасці, і прыціркі. 3 месяца дети меня еще, понимаете, не понимают, я их. Боялась, как никуда не отошли, как не затирались, знаете, как. Может, им что-то и не нравилось. Рае сначала и не нравилось. Говорила: бабушка, я хочу назад в приют. А брат старший говорит: ты что, с ума сошла? Она маленькая, 7 лет. И там, наверное, трошку подружилась. Ну, а сейчас она в приют. Говорила: бабушка, я не пойду в приют, буду с тобой. Цяпер дзеці ўжо дарослыя. Анастасія працуе на азеляненні горада, Максім на будоўлі, а малодшая Раіса яшчэ вучыцца ў школе. Але ў любую хвіліну яны гатовы выказаць сваю любоў і падтрымаць як словам, так і справай. Огород же у нас, картошка, грады, и огурчики, и помидорчики, все высаживаем. Его накрыть, раскрыть, полоть. Вы знаете, уже одна рука, а як 3. Да можно сказать 6, такие работы кипить. А в зимнее время? А в зимнее время, ну вы знаете, что в зимнее время веселее в доме. Дом у меня на газу. Дрова так они носили. Меня когда еще был дом на дровах, то ответственная моя Настя была первая. Коляска, и везет дрова, слаживает все. Ну а сейчас мы на газу уже, правда, давно, но подтапливаем, когда переход з зімы на лето. Надзею Пятровну і яе мужа Валерыя Івановича дзеці ласкава і кранальна называюць бабулей і дзядулям і імкнуцца праводзіць з імі як мага больш часу. У кожнага з іх свае творчыя захапленні, спевы, маляванне, гульня на музычных інструментах, а ёсць і яшчэ одно агульнае хобі. Вы знаете, сейчас вот летнее время мы огород выпалим, начинаем ездить на рыбалку. На пикники. А рыбалка у нас это на первом плане. Дед рыбак, ловим все поголовно, и внук. А внук дождаться не может его. Все. Жыве сям'я душа ў душу, дзелячы адзін за адным шчасце, перажыванні, дасягнення і захапленне. Дарослыя і маладыя разам праводзяць час і ствараюць утульнасць, даглядаюць за агародам і хатнімі жывёламі. А па вечарах дружна збіраюцца за кубкам цёплай гарбаты з прысмакамі, каб абмеркаваць апошнія навіны.